Кожнаму з нас часам хочацца панастальгаваць. І думаю, пытанне, ці гуляў ты ў Microsoft Pinball 3D, ужо можна лічыць сапраўдным тэстам на ўзрост. А што, калі я скажу, што ёсць класная беларуская альтэрнатыва, якая можа выклікаць у цябе тыя самыя пачуцці? Сустракайце містер Волдер's Pinball Defense. По сюжэце мы гуляем за спадара Волдера, фермера, які любіць у вольны час паганяць шар у пінболе. Але ў адзін дзень над светам навісла пагроза, прышэльцы. І цяпер замест таго, каб спакойна адпачываць, спадар Волдер мусіць абараняць сваю ферму. І тут пачынаецца самае цікавае. Гэта не проста пінбол, гэта Tower Defense з элементамі пінболу. Вам трэба граматна размяшчаць свае пасткі, каб спыняць розныя віды прышэльцаў. А яны між тым не ўсе аднолькавыя. Кагосьці не бярэ агонь, а камусьці дастаткова і добра прыкласці па галаве. І ўсё гэта трэба спалучаць з тым, каб ваш шар рухаўся па зручнай траекторыі і набіваў вам як мага больш баляў. Складана гучыць, а цяпер я пакажу вам, што тут значна весялей, чым падаецца. Трэба адзначыць, што ў гульні цалкам беларуская лакалізацыя, а значыць, нас чакае не толькі такі прыгожы вось інтэрфейс, але нават беларускія гукі. Так, іх не шмат. Але гэта было вельмі прыемна чуць. Я ўжо патэсціла, каб не тупіць як звычайна. Вось на адну зорачку у мяне атрымалася прайсці на ўзроўнем лёгкім складанасці, але на лёгкам узроўні складанасці занадта хутка ўсё адбываецца, таму мы будзем на нармалёвам. Так, вось у нас ёсць трошку нам тлумачыць, як можна кіраваць. І вось тое, што мы можам якія пасткі будаваць. Першае — это магнітная вежа. Можа разбросваць ворага, але не наносіць пашкоджанняў. Механічная вежа наносіць механічныя пашкоджанні. Вогненная пастка можа наносіць шкоду агнём і разбросваць ворагаў. А таксама маразільная пастка замарожвае ворага і робіць яго крохкім на некаторы час. Радыеактыўная вежа, электрычная пастка і пандэмічная. Самая дарагая, а магнітная вежа атрымліваецца самая танная. У нас базава $1500. Вось гэта, да, вось гэта у нас шмат грошай. Мы думаем, мы пабудуем усяго. Гуляем на ўсе. Як заўсёды пасля зарплаты. Так, і можна паляпшаць яшчэ нашы пасткі. Можна ўзровень атакі павысіць і абароны, альбо адлегласць і час, колькі пастка будзе працаваць. Вось. У нас 425 яшчэ ёсць. Думаю, бліжэйшае давайце, не памятаю, што я там дакладна паставіла. Атаку ім палепшым. Ну і думаю, можна пачынаць, бо мало ли нам ще ремонтувати трэба будзе. Так, запускаем наш шарик. Хоть бы не пропустить. І ось бачите, пастки активуються тільки коли їх кранається наш мячик. Ой-ой-ой, щось ти проскочив, зараз буде по мені. Ой. Все, уже час ремонтувати. Тому, конечно, чим больше, что нам там дали, двойное забойство. Знову какая-то покутовая вежа. Давайте ее и барону накинем, покуль трошку ее згорошу. Ай. Вельмі зацягвае. Я першы раз, калі гуляла і запускала гэтую дэмку. Ой, ну я гадзіну нагуляла, просто тому, что мне было цікава. Больше набивать себе балю. Вось у наш новый ворог медытычны, неуразлівы да інфекцыйнай захворванняў. Так, 400, так, 700 набілі. Можна штосьці паспрабаваць палепшыць. Давайте адразу парамантуем. Так, вось гэта працуе зараз. Давайте ёй усяго накінем. І радыусу. І што у нас вогненная пастка зараз працуе. Давайте ёй тоже радыусу накінем. Так, ну все, працягваем пакуль што так. Больш нічога новага бухтаваць не будзем, бо грошай неяк няма. Актывавалі вінтую. Чуеце, да? Памажыце. Так, яшчэ это не прибрали. Тлумачальную штуку.
Мой максимальный рекорд был 5000 здесь. Вы можете писать в комментариях, кольки у вас атрымліваць. Ой-ой-ой, зноку яны там ламаюць мне. Вось, але тым разам у мяне было нешта залагала хп прышельцаў гэтых НЛА. І вось. І тады перамагчы ў мяне не атрымалася, але я думаю, это была максімальная моя блізкая гульня да перамогі на сярэднім узроўні. Ой, попалі. О, вось калі трапляеш мячыкам у гэтую талерку, то больш за ўсё балю даюць, накідваюць. Там, здаецца, яны штосьці знішчылі, пакуль я тут. А, это механічна. Так, ну давайте штосьці пабудуем яшчэ адно. Давайте электрычную вось сюды паставім. І адразу ёй накінем атакі і радыусу і паглядзім. Няма вам каму дапамагчы. Так, ну ХП от НЛА аднімаецца, значыць, нічога не залагала гэтым разам. У нас ёсць шансы, магчыма, перамагчы. Так. Так, новы вораг у нас, нейкі гумовы прышэлец. Ён гумовы, таму ён не ўразлівы у нас да электрычных пастак. Зато уразны да ўсяго астатняга. Так, ремонтаваць не трэба прапускаць, бо калі мы прапусцім і ў нашых пастак не застанецца ніякага ХП, то яно просто знішчыцца і ўсе нашы грошыкі будуць на вецер. Хаця ремонтаваць, ну, не танна. Таму трэба набіваць балі, каб нам давалі больш грошаў. О, масавае забойства, урон шарыка X5 у нас. Гэта там шарык усіх раскідаў. А, не! Ледзь не прапусціла. На левую і правую кнопку можна рэгуляваць вось гэтымі штукамі, яшчэ камеры тут можна трошку вярцець. І на QE, мне здаецца, таксама можна. Але ну неяк мышкай зручнее мне. Я агулам была калісьці, 1500. Грошы ёсць. Мне вось гэтыя магнітныя вещы, якія, здавалася б, не наносяць пашкоджанняў, але яны такія імбовыя, бо калі шар трапляе ў іх... Дзе б тут паставіць? Так, вось тут? Ці, напэўна, лепш... Давайте вось там. Калі шар трапляе ў іх зону, ён мяняе траекторыю. І это некая імба, калі ён захрасае ў гэтых полях і пачынаю просто там каўбасіцца зверху, замест таго, каб мне навароты ляцець. Это кайф. Так, хтосьці гумовы бяжыць на мяне. Ад мяне, окей. Ён дэзарыентаваны нейкі. Все, 6 мячей нас еще засталося. Так, запускаем. Дрэнна я тую паску поставила, бачылі? Мяч, ну, просто у яе упісаўся. Так, хто у нас? Мухаммед Алиен. Новый тип. Ай! Щось я дрэнна набудувала. Яно все толькі мне назад адбіваецца. Ой, тут мне уже буруць. Так, ремонтуемся. Грошы пакуль што не праблема. Дапамажыце, ратуйце. Ой, яшчэ адну таксама адрамантаваць трэба. Смяюцца, нядоўга вам смяяцца засталося. Вось нешта ХП мала вельмі аднымаецца. Можа, у мяне зноў щосьці не працуе, бо мне здаецца, мы тут ужо шмат іх забілі. Таму неяк падаецца мне сярэдні ўзровень складанасці нейкі не супер збалансаваны. Нейкі зусім не сярэдні. Так, амаль зруйнавалі мне гэтую.
Так, двойное забойство, тройное забойство. Массовое забойство. Ой, если не пропустила знову. Так, высаживайте нам когось нового. Ну и нала. Да. Ну, вообще он по колу и мне вернулся. Ну, что за справы такие? О, прямое попадание. Давай як-нибудь. Все там. Нічого собі з його радіація висмоктує. Ой. Так, 2600. Може щось ще побудувати? Що ще побудувати? Давайте електричне мені подобається. Ось туди поставимо. Не хапає, якби це було. Мені хотілося б, щоб можна було камерою під час паузи льотати над ареною, наприклад, щоб було б ліпше розглядіти, що це таке у тебе стоїть. І все таке. Давайте вогняную пастку еще куда-нибудь тыкнем. Где тут можно? Ось близко до зоны высадки нельга. Вот тут здесь можно. Так. Треба таймеры яшчэ апгрейдзіць, каб пасля актывацыі яны дольш працавалі. Так, ну ўжо грошай не так шмат застаецца. Окей. Зараз галоўнае яшчэ мячик не пропусціць. Так, бачу, вон пажарныя бегаюць, якія да агню. О, мне здаецца, было там на табе. Ровненько яго збілі. Некая самонаводка была, так ровненько яго... Заляцела. Так, спадар Волдар. 5 мячей у нас засталось. Что вы себе думаете? Так, амаль разбурили мне тут. Ось калі іх шмат высаджваецца, то яны, конечно, хутка могуць. Так, давайте оборонки накинем. Такс. Или это отремонтуем. Пока что 25 шатанный ремонт. Тут за 70 уже. За 65, но это так само от узроўня залежить. 35, все. Все, у нас нема больше грошей. Ну, это дрэнна. Это дрэнна, бо тут трэба 175, ну ёсць вось на гэта ремонтаваць. 40 пакуль што няма. Ну, щось іх зашмат развялося. Прайграваем гаспадарства. Трымаецца нашы там вежы. 25. О, не ведаю, што мы зрабілі, але нам насыпала цэлы касарь. Все, цудоўна, адрамантаваліся. $200 быў ремонт. Жах. Так, щось у нас просто мало актываваных. І праз гэта ніхто не памірае, тому што неяк я, бачыце, пабудавала, можа, не найлепшым чынам. Можна, дарэчы, знішчваць, калі захочацца. І яно верне вам грошай. Вось тут ёсць. Прадаць вежу за 70. Альбо адрамантаваць. Ой, ну глядзіце, рэзка ў іх упала ХП. Можа, гэта перамога, хто яго ведае? Можа, гэта будзе мой рэкорд? Вось гэта, да. О, здаецца, мы хвалю гэтую перажылі. Двойное забойство, 2900 у нас. Яшчэ 4 цэлых шара. Так што ўсё не дрэнна. Так, пажарнікі нейкія высадзіліся. Ой-ой-ой.
Так. Ремонтуйся. Так, оборона. Ой, я продала? А, ёха. Что я зробила? Ладно, давайте пандемію сюди поставимо. Вона вже працювала і больш наносила, і далеко. Ну, поспробуємо. Так, електричну паску ніхто не хоче потрапляти. Так, гроші обзновку скранчуються. Давай, давай. Все, 10 долярів, тримаємося. Ну-ка, ну-ка. Ай. Амаль. Було близенько прокатилася до його. Для потрапить не потрапила. Давайте что-нибудь активуй, коли ласка. О, двойное было. Тройное пишет. Но я побачила тільки двоїх. Так, ремонтуємо. Кому ще тут ремонт потрібен? Лепш трошку загодя это робить. Все, массовое забойство. 50% хп засталося. А у нас 4 м'ячі. Ми вельми добре, правда, зараз ідемо. Ну-ка. Щось знищено, да? Ось щось тут стояло. Давайте радіоактивну вежу поставимо. Конечно, то, що можна будувати щось під час паузи, трошку читерно, бо ти ведаєш, де твій м'ячик зараз знаходиться, і ти можеш побудувати щось, ну, каля його. І він тоді докранеться, це буде імідіат така пастка активована. Так, добре. Судовна. 3400 балів. 3500 амаль. Некий нас там шарик вельми накручений. Урон шарика X5. А, і все одну і ту ж вежу трапляю, ну. Ой, добре, ми його збили, не поспів до нас добігши. Бо коли вони до цієї брами добігають, вони починають у нас стріляти, і тоді у нас ХП зникає. Але у мене худший, звичайно, зникають шари, чим ХП. І тоді, як зникають шари, це кінець гульні. На жаль, шари купляти нельзя, тому що це, ну, пейнтбол. І у тебе завжди у пейнтболі кількість обмежована. Так. А, ні. Давай. Кого-нибудь потрапь. О. Одну-дві активував. Тут збив. Недренно трималася. Мені здається, це був Нікі Бах. Я мусила мені залетіти. Или якийсь чином. Ай! Все. Поміж двух пролетела. Так, ремонтуємося, ремонтуємося. Вот знову ХП у їх не зникає. Мені здається, воно не зникає, поки хваля не сканчується. Потім хваля сканчується. І тоді вже обнова. Так що нам головне зараз не згубити усі свої м'ячі. Так. Осторожненько, Карина. Стлес. Хочется перемахши. О, чудовно. Ай! Хто там висадився, не бачу. Щось знищилось, як бицем би. Так, у нас стріка. Можемо ось тут електричну, наприклад, побудувати ще. Так. На всі гроші. Пандемія, это ось це у нас і так дві, мені здається.
Может, у нас механічных малавата? Не ведаю. Давайте тут механічную яшчэ поставим. Каб было. О, там яго электрычнасць. Ай! Так, 4200. Ну, это мой амаль рекорд. Так, ремонт. Адыходзьце, калі ласка. Ну, як ты там круціўся, каля іх і нікога не збіў? Так, ремонт. І тут яшчэ. Так, зараз бы не пропусціць. Все, норм, зашпульнули яго, здаецца. 4400. Так, адрамантавалі. Так, яшчэ гэту адрамантаваць. Ну шо вы? Охо-хо, ну на. Все, может тут можна щось палепшыць? Каб яно даўжэй, ці яно ўжо ў мяне больш-менш. Так, давайте вось гэтую вогненную. Що яшчэ актывавана ёсць? Больш нічога. Даецца пакуль што вось гэта можа актывавана, не шкруціцца тут, даецца. Давайте. А галоўнае не прапусціць мячы больш. Мало засталося, мало. Ой. Хочется мне это зруйнаваць. Ну ты що такое робіш? Ай! Дакрануўся і не забіў. Ну. Ой, вось страляць ужо пачынаю мяне. Зусім ужо, що ли? На табе. Ну шо? Захварэлі ад маёй пасткі. Так. За 600. Ремонт, чаму так дорага? Так, яшчэ вось гэта, напэўна, лепш загадзя падрамантаваць. Біялагічная пастка працуе. Коронавірус хутка ўсіх пераможа. Прышельцаў у тым ліку. Йох-хо-хо. Мяч ляціць прямо на мяне вось тут. О, паспела праклікнуць. Да, яны не ведаюць, што такое коронавірус. Это мы ўжо прывыклі з ім жыць. А для прашельцаў гэта навінку. Так, все, 2х засталося. 3 іх высадзілі. 6 хп зноўку іх нікуды не дзяецца. Так, ремонт патрабуецца. 5000, дакладна, напэўна, мой рэкорд. Не памятаю, сколько у меня было, 5500, можем? Ну, у нас яшчэ 2 шары ёсць, так што добра вельмі ідзем. Я вельмі рада, што я тут штосьці здолела вам паказаць гэтым разам. Ай, амаль прамое.
Так, ну что, ну что? Ну-ка. У нас там урон шарика, значить, великий зараз. Він червоний аж на. Ай. Мені здається, щось знищили. Щось я пропустила. Ось тут у мене докладно щось було. Може, електричне? Так, 2000 покинем, 2600. Так, ремонт. Кошт, конечно, на ремонт. Коли камера трошку трусится, это потому что у меня з мишкою проблеми, напевно. Коли я мишку не шипаю, картинка такая плавная вельми. Ну что? Сдавайтесь. Все, 5700. Чи зможемо 6000 зробити? Думаю, зможем. Так. Ай. Ай. Камон, хопіш тут каля мяне бить. Ай, слабенько. Мне там некое массовое забойство без шарика атрымалася. Пастки працуюць добра. Так, патрабую ремонту. Ён тут щось і гэта патрабуе. І шарик на мяне несецца. Ай! Фу, 6000. Нема кому вас ратаваць. Не сябры. Госці непрошаныя. Такс. Вось я толькі не магу зразумець, як быццам бы наш шарик таксама вежам наносіць, ну, пэўны урон, а не толькі іх актывуе. Ці не? Ці мне падаецца так? $4000, мы багатыя. Спадар Уолдер на пришельцах зарабляе, напэўна, больш, чым на сваёй прадукцыі. Ну што ў нас? Мне здаецца, зноўку нейкая знікла пастка адна. Так, 4000, окей, давайте ось тут мне зноў щось знікла, давайте зноў тут щось пабудуем. Так, і каб доўга было. І гэта парамантуем. 2900 засталося. Так, гэта парамантуем. Пандемію можа паставіць. Тут. Що можна... Ай! Поблытала кнопки правой с левой. Оп. На тебе. Не, ну гэта далёкія іх трэба таксама ім абарону лепш рабіць, бо яны выходзяць проста першымі. Ну, вось зноўку, мне здаецца, залагала ХП НЛА, бо мы ўжо хвілін, я не ведаю, ну 10 дакладна гуляем з моманту, як
Ай. Як яно дасюль опусцілася, і на гэтым усё. І ўсё, я толькі ўжо свае шары. Вообще пропустила, это уже наш апошні. Так що да, уже хутка сканчваем, атрымліваецца. Хутчэй, чым я думала, шчыра кажучы. Все, ну вось, пагулялі. Вось пагулялі 6 чымсьці у нас было. Пішыце свае рэкорды ў каментарах. Вось, як вам ці спадабалася, ці можа якім-нибудь парада для распрацоўшчыка ёсць. Вось, мне сапраўды хацелось бы вось камеру, каб можна было вось тут трошку на паўзе круціцца, вярцецца і глядзець. Так, ну, было вельмі цікава, яно сапраўды вельмі зацягвае праз то, што табе хочацца набіць больш гэтых баляў. І ну, на нармалёвым вось не атрымліваецца у мяне перамагчы, як бы здаецца, я добра не гуляла. Так што не ведаю, нейкі баланс на гэтым узроўні як быццам бы ёсць. Ну, будзем чакаць, калі выйдзе гульня, яе рэліза, будзем глядзець нейкія іншыя лакацыі. Вось, вам дзякуй вялікі за прагляд і да сустрэчы ў наступных відэа.